Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 29. Універсітэт. Спецаўтобаза. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гандлёвы дзень. ДДМ. Прыпынак. Гандлёвы дзень. ДДМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Жлобінскае возера. Прыпынак. Жлобінскае возера. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Ціякоўскага. Прыпынак. Вуліца Ціякоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтакамбінат. Прыпынак. Аўтакамбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дзіцячы сад нумар 13. Уважаемые пассажиры, пусть ваше настроение станет лучше. Улыбнитесь и прокомпостируйте талон. Ваша совесть – лучший контролер. Прыпынак. Дзіцячы сад нумар 13. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тельмана. Прыпынак. Тельмана. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтавакзал. Прыпынак. Аўтавакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Стадыён. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Стадыён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Швейная фабрыка. Прыпынак. Швейная фабрыка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гагарына. Прыпынак. Гагарына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Буд-Трэст. Прыпынак. Буд-Трэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мясакамбінат. Прыпынак. Мясакамбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Камбінат хлебапрадуктаў. Прыпынак. Камбінат хлебапрадуктаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён. Бараўкі. Прыпынак. Мікрараён. Бараўкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Андрэева. Прыпынак. Андрэева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дамейка. Прыпынак. Дамейка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бярозавая. Прыпынак. Бярозавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Спецаўтобаза. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце
праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Спецаўтабаза. канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.